вынікамі сённяшняга мерапрыемства і як ацэніце маштабы? Тэхнічна, традыцыйна, в прынцыпе, ўсё адбылося як запланавана. Нават правакацыі, можна сказаць, запланаваныя, не пусцілі апаратуру арыштаваная, прэмітыўныя затрыманні перад гэтым. Але акцыя ўсё ж такі адбываецца. Безумоўна, мы разлічылі на трохі большую колькасць людзей, але это акцыя традыцыйная. Колькі па вашых падліках прыкладна тут народу? Ну, до 2000, мне здаецца, такая колькасць. Это акцыя традыцыйная, тут не ставіцца пытанне нейкіх палітычных зменаў. Ці удзельнічае ў ім 5 чалавек, ці удзельнічае ў ім 5000 чалавек. Галоўна, каб гэта пытанне і гэта праблема Чарнобыль, яна падымалася з кожным годам. І гэта, я думаю, мэта яна дасягнута. Денисце, цяжка было падрыхтаваць мерапрыемства? Я бачу, у вас вочы чырвоныя. Все добра. Праблем не было. І апошняе, што наконт палітычных лозунгаў? Тут ёсць лозунг «Не будаўніцтва АЭС», людзі крычалі «Свабоду палітвязням». То чаму Чарнобыль так цесна перасекаецца з палітычнымі пытаннямі? Акцыя не толькі экалагічная, але і палітычная, улічваючы той сітуацыі, якая адбываецца. Таму, безумоўна, і мы заявлялі ад пачатку, што будуць две галоўныя тэмы. Гэта не будаўніцтва АЭС на Беларусі і свабода палітвязням. Гэты две тэмы мы падтрымуем. Як на вашу ацэнку людзі сюды паводзяць? Годна. На правокацыі не падаюць. А пра міліцыю? Што можна сказаць? Ну, міліцыя таксама, як заўсёды, паводзіцца, як звычайна. Мелкія пакасці робіць. Опять же, кажу, арыштавана наша апаратура, якую мы замаўлялі, і якую мы так спрабавалі узгадніць, все ж таки, каб яна была тут, і яе не пусцілі. Але явных правокацый з боку міліцыі, здаецца, не было. І апошняе пытанне, дарэчы, пры якіх абставінах апаратура знікла? При транспортировке сюды просто звычайную машину развернули, сопроводили в советский РУВД для проверки. Дякую, велике. Хайло. Отдай. Найти трубу. Марине, Маринке? Да, Марине. Понял. Все. А вот тебе просто отдать. Да. Да вам что сказать, что пошли. Нет, сам Давай. Сколько часу треба? 5.